Зараз я намалюю зайчика. А яшчэ я вельмі люблю маляваць кветкі. Замест стола и паперы подсвеченное шкло и рассыпанная крупа. Маляванне звычайнай манкай для деток старэйшай інтэграванай групы Мотальскага дзіцячага садка адзін з любімых заняткаў. У гэтую групу пясочная тэрапія прыйшла 3 гады таму і адразу дала свае станоўчыя вынікі. Дзецям вельмі падабаецца гэтым займацца, таму што яны могуць змяняць малюнкі, малююць беспамылкова. Могуць ператвараць адзін малюнак у другі. Малюючы рознымі прыёмамі, пальчыкамі, адным пальчыкам, далонькай, кулачком, яны развіваюць як творчыя здольнасці, так і дробную маторыку рукі. У гэтай групе 11 5 і 6 годак. 3 з іх педагогі дапамагаюць пераадолець індывідуальныя цяжкасці ў навучанні. У наступнай групе 12 дзетак з моўнымі парушэннямі. Неабходная дэфекталагічная работа праводзіцца па індывідуальным плане карэкцыі. Робот. Молодец, клади. Ищи. Что у нас еще спряталось? Корова. Корова. Давай громче. Корова. Русалка. Молодец. Сучасныя методыкі навучання і карэкцыі спалучаюцца з выхаваўчымі. Акрамя заняткаў па беларускай мове тут праводзяць экскурсіі, падчас якіх маленькія маталяне знаёмяцца з побытам і культурай сваіх продкаў. І ўсё гэта ў сценах садка, дзе ўласнымі намаганнямі калектыву быў створаны музейны куток пад назвай «Мотальская хатка». Дзеткі з вялікай любов'ю ідуць сюды, у гэты куточак, разам з выхавальнікамі. Яны атрымоўваюць тут вельмі многа ведаў пра нашу самабытнасць, пра тое, чым жылі нашы продкі, пра тое, што яны рабілі, чым яны займаліся. І гэта ўсё даносіцца выхавацелямі ў той форме, каб дзеткам было цікава, каб яны гэта зразумелі, каб яны палажылі гэтую часцінку, якую даносім мы ім, у сваю душу. 4 гады запар гэты садок прызнаваўся лепшым на раённым узроўні. Сёлета заслугі калектыву ацанілі на мясцовым, абласным і нават рэспубліканскім узроўнях. Сярод усіх дзяржаўных дашкольных устаноў краіны, а іх каля 4000, Мотальскі садок бясспрэчны лідар па цэлым шэрагу крытэрыяў і паказчыкаў. Узнагароду, якую я атрымала з рук міністра адукацыі Рэспублікі Беларусь, належыць усяму калектыву, педагогам, выхаванцам, бацькам, усім тым, хто унёс свой уклад у развіццё адукацыйнага працэсу ў дзіцячым садзе. Такая высокая ўзнагарода і статус, гаворыць загадчыца садка адной з самых вялікіх вёсак у краіне, моцны стымул і натхненне працаваць з яшчэ большым энтузіязмам і адданасцю. Тацяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».